добра, хопіць. Але я б яшчэ доўга так магла. Добрага ранку, сябры. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Мы тут з Насцей спаборніцтва наладзілі, хто даўжэй пратрымае на галаве гэтага гусака. Дык Настя перамагла. Не сябруй з табой за гэта. Кася, ты сур'ёзна? Жартую, жартую. А я уже напалохалася, што ты пакрыўдзілася. Ну ты што? Мы ж сябры, а сябры заўсёды радуюцца поспехам адно аднаго. Ты малайчына, як ты толькі так доўга пратрымалася? Упартыя трэніроўкі. Проста аднойчы я ўбачыла фільм пра краіну, дзе ўсе ўмеюць насіць прадметы на галовах. Вось і вырашыла паспрабаваць. Ого! І я б хацела паглядзець на такое. О, чуеш? Нашы гледачы таксама. Ну, тады зараз паспрабуем што-небудзь знайсці. Так, гэта не тое. І гэта таксама. О, вось, знайшла, глядзі. Ой, сапраўды, нясе! І так лоўка! А тут глядзіце, глядзіце, ледзь не дом на галаве! Ого, і як яны да такога дадумаліся? Просто такая традыцыя. І вучыцца гэтаму з дзяцінства. А што? Вельмі зручна. Ідзеш сабе, рукамі махаеш. Прывітанне, шаноўная. Прывітанне, прывітанне. Всё! Настя, я цяпер таксама буду вучыцца насіць усё на галаве. Давай, стаўляй на мяне вазу. Кася, а можа ты спачатку пачнеш з якіх-небудзь маленькіх прадметаў і не такіх разбівательных? А, сапраўды, на кавалачкі разляціцца і будзе шкада. А вось гэта ў самы раз. Ага. Ой, ой-ой. Кася, трымай, трымай. Ой, дзяўчынкі і хлопчыкі, не глядзіце на мяне пакуль, я яшчэ не навучылася. Зараз для вас мультик пачнецца, а мы пакуль з Касі будзем трэніравацца. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, трымай, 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 трымаю. Глядзіце, як я ўжо магу. Ну вось, малайчына. Тады давай зараз. Не чапай, мне падабаецца. А як ты тады будзеш гуляць з шариком на галаве? Нормально, просто выберем такую гулю, каб не трэба было скакаць і бегаць. І што ты прапануеш? Загадкі-блытанкі, напрыклад. Сядзіш на адным месцы і гуляеш. Ну добра. І вы, сябры, адгадваеце з намі. І хто тады першы будзе загадваць слова? А можна мне? Я ўжо прыдумала. З чайнікам у мяне галава добра варыць. Дзіўны эфект. Ну добра, загадвай. Вось вам слова, у якім пераплыталіся літары. Ашкус? Ага, ашкус. Думай, Настя, думай. А я пакуль на сябе полюбуйся. Якая я прыгожая. Ну просто хараство. Усё, я ведаю. Як? Вельмі проста. Я ж яшчэ не паспела сваім адлюстраваннем налюбавацца. А можа, ты памылілася? Давай праверым. Давай. Ты зашифравала слово «сушка». Ну трэба ж. Правильно. Ну, а цяпер я загадваю. Ну ўжо не. Ты вельмі хутка справілася, так не цікава. Трэба табе новае заблытанае слово даць. Ну, добра, давай. Чтоб такое табе складаненькае прыдумаць. О! Вось табе слоўца. Гіпро. Паглядзім, як яна цяпер справіцца. На чым я спынілася? Якая я прыгожая. Усё, я ведаю. Не можа быць. Гэта слово «пірог». Як ты гэта робіш, Настя? Не ведаю. Неяк само сабой атрымліваецца. Просто гляджу на літары, і яны самі сабой у слова складваюцца. Неверагодна. Ну так можна мне цяпер загадаць. Ну добра, і я ў момант расшифрую, калі ў Насці атрымалася, і ў мяне атрымаецца. Вось табе такое слово. Асвёк. Што гэта? Думай, Кася, думай. Можа, сёква? Не. Авёкс.
таксама нешта не тое. А калі вось так, каласё. Ой, смешна атрымалася. Ну, як поспехи? Не перашкаджай, Настя, я яшчэ думаю. Займіся чым-небудзь пакуль. Ну чаму ў мяне не выходзіць? Паспрабуй, як Настя казала. Ось я гляджу на літары, і нічога не складаецца. Дзяўчынкі і хлопчыкі, выратоўвайце, бо без вас не спраўлюся. Што вы кажаце? Як? Сапраўды! Настя, мне гледачы падказалі. Ты ж не супраць, правда? Не, ну так які ваш адказ? Гэта слова вёска. Правильно, малайцы. Ура! Вось дзякую вам, сябры. І ўсё ж ты павінна адкрыць мне свой сакрэт хуткага разгадвання. А ніякага асаблівага сакрэту і няма. Уся справа ў трэніроўцы. Я ведаеш, колькі такіх загадак у часопісе «Рюкзачок» разгадала. Таму мне гэта і лёгка. Вось яно што. Буду і я «Рюкзачок» часцей чытаць. Ну што, гуляем далей? Не, з мяне на сёння хопіць. Тады прапаную паглядзець мультфільм. Вось гэта падыдзе, сябры, мультфільм. Ну вось, мультик паглядзелі. Чым займемся далей? Цішэй, Настя, ты гэта чуеш? Што? А ты прыслухайся, чуеш? Гэта ж не здарма. А, дык гэта до нас пчолка завітала. Пчела! Баюся! Яна мяне зараз уджаліць! Мне трэба схавацца! Трэба схавацца! Спыніся! Адпусці, яна ўсё яшчэ лётае! А ты што, не ведаеш галоўнага пчалінага правіла? Не, якое? Ніколі нельга мітусіцца, махаць рукамі, спрабаваць схапіць пчалу. А што трэба рабіць? Трэба проста стаць і пачакаць. Чаго? А вось ты паспрабуй і зразумееш. Ну, добра. Проста стаць, значыцца. Так, і не варушыцца. Гэта складана, калі баішся. А ты пастарайся. Я стараюся. Малайчына. Вылецела! Настя, яе няма! Ура! Вось бачыш, правіла працуе. Хто б мог падумаць, што ўсё так проста. Стой і маўчы. А калі б ты бегала, крычала і махала на яе, пчолка б, напэўна, цябе цапнула. А ведаеш чаму? Чаму? Таму што пчолка цябе сама вельмі баялася. Бегае тут такі велікан і крычыць. Гэта ты пра мяне! Таму што для пчолкі мы ўсе веліканы. А так яна паглядзела, што ў нашым пакойчыку няма падыходзячых кветак і паляцела сабе спакойна далей. Здорава! Сябры, а вы гэта правіла ведалі? Калі не, то і вы запамінайце. Дзякуй табе, Настя, што навучыла. Калі ласка. І ўсё ж я вельмі расхвалявалася. Трэба крыху супакоіцца. Ну, тады прапаную зараз паглядзець мультфільм. О, цудоўна. Настя, я успомнила. Пра што? Што паснедаць забыла. Ай-яй-яй, сняданак вельмі важны, дае зарад бадзёрасці на ўвесь дзень. А я думаю, куды моя бадзёрасць падзелася? Зараз усё выправім, толькі дапаможы мне на стол накрыць. А што ў нас сёння? Варэнікі са смятанай і з малінавым джэмам. Смакота! Давай хутчэй, я кубачкі і талерачкі прынясу. А я за варэнікамі. Толькі спачатку развітаемся з нашымі гледачамі. Да сустрэчы, дзяўчынкі і хлопчыкі! Добрага вам дня! Убачымся зранку у нашым добраранку! Снедаць, хутчэй снедаць! А для вас, сябры, яшчэ адзін мультфільм. Снедаць, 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 снедаць!